Еврорадио.ФМ. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 30 красавіка стала вядома, што ў Маскву адклікаюць посла России у Беларусі скандальнага Михаила Бабіча. Нібыта знялі яго з-за пераходу на новае месца працы. Пачаліся выказванні наконт таго, што, маўляў, Мінск дамогся зняцця не вельмі комфортнага для сябе расійскага посла. Ці так гэта, і што чакаць ад новага расійскага посла Дмітрия Мезенцева, а таксама ці звязаныя гэтыя падзеі з затрыманнем намесніка дзяржсакратара Савета бяспекі Беларусі Андрэя Ўцюрына, мы сёння і пагаворым з маім гостем, палітолагам Валерыем Карбалевічам. Добрый день, спадар Валерый. Добрый день. Спадар Валерый, ўсё ж таки ваше меркаванне. Тое, што Бабіча, які тут і зрабіў, паспеў за кароткі тэрмін зрабіць шэраг такіх гучных і скандальных заяў, распачаць праз СМІ пікіроўку з Александром Лукашенком. Вот яго знялі, гэта ўсё ж такі беларускі бок дамогся гэтага, ці нейкія іншыя прычыны, таму што я чытаў, што, маўляў, вось перамога беларускай дыпламатыі, пазіцыі і гэтак далей. Ці можна казаць пра нейкую тут перамогу беларускага боку? У пэўным сэнсе так. Гэта пэўная псіхалагічная перамога Александра Лукашенка, які дамогся адстаўкі незручнага для яго амбасадара. І гэта пэўная іміджавая параза Владимира Путина. Таму што, прабачце, Путин вельмі цяжка ідзе заўсёды на некія саступкі пад ціскам. І нават не пад замежным ціскам, а нават пад унутраным ціскам бывалі выпадкі, калі там некі вельмі непрыемны для грамадства міністр доўга працаваў, той же Зурабаў. Грамадства расійскае патрабавала яго адстаўкі, але Пуцін упарта стаяў на сваім, таму што для яго гэта вельмі непрымальна прымаць рашэнне кадравае пад ціскам. А тут вось ён яго прыняў. І зразумела, у выніку вось гэтага канфлікта паміж Бабічам і афіцыйным Менскам. Таму ў пэўным сэнсе можна сказаць, што гэта іміджавая страта Пуціна і псіхалагічная перамога Лукашэнкі. Бабіч, і іншыя тыя ж самыя расійскія эксперты неаднаразова звярталі ўвагу на тое, што Бабіч асабісты сябра Пуціна. І, маўляў, усе загады, як сябе там паводзіць, якую лінію тут праводзіць у якасці пасла, ён атрымліваў нават не ў МЗС Расіі, а ў Крамлі, магчыма, ад самого Пуціна. Калі пачаліся такія непаразуменні, скажем так, паміж Бабічам і тут беларускім бокам, кіраўніком Беларусі, ці не прасцей было Пуціну загадаць Бабічу так збавіць тэмп, не так сябе паводзіць, чым здымаць яго? Так, сапраўды, гэта цікавае пытанне, яно слушнае. А калі б гэта быў звычайны амбасадар, якога прызначае МЗС Расіі, то я думаю, што так бы і было. Просто з МЗС яму бы патлумачылі, як трэба сябе весці, і ён бы просто сцішыўся. Але справа ў тым, паколькі яго прызначаў персанальна Пуцін, то МЗС тут нічога зрабіць не мог. А Пуціну, я думаю, просто не было спраў да гэтага. У яго шмат іншых спраў, там геапалітычнае змаганне ЗША, і звяртаць увагі на такія дробязі, як там Бабіч і канфлікт з Лукашенка, ён просто не меў ні магчымасці, не унікаў, што называецца, ў гэтую справу. Ну, а потым ужо, калі справа дайшла до такога вострага канфлікта, тут ужо позна было, і таму адзінае такое рашэнне было гэта яго адклікаць. Тут просто, я думаю, што такая бюрократычная праблема у расійскім сістэме кіравання. Чыста бюрократычная праблема. Але вот
Бабіч з самага пачатку сам сказаў, што ён прыехаў сюды зрабіць рэвізію нашай дамовы аб стварэнні саюзнай дзяржавы. Калі зараз амбасадар мяняецца, і рэвізія завершаная атрымліваецца ці не? Сапраўды цікавае пытанне, што Пуцін жа прызначаў Бабіча з пэўнай місіяй, і Бабіч гэтую місію выконваў. І што гэта азначае? Ці змяняецца місія, ці змяняюцца метады выканання гэтай місіі? Я думаю, што змяняюцца метады выканання. Чаму ўсё ж Пуцін пайшоў на саступкі? Ну, бо тут кажуць, што Лукашенко, мусіць, нешта яму паабяцаў. Ну, Лукашенко паабяцаць-то мог, але ўсе ведаюць цану гэтых абяцанняў. І найбольш яе ведаюць у Маскве, ў Крамлі, таму што шмат было ўжо такіх абяцанняў, якія Лукашенко не выканаў. Таму я ўсё ж думаю, што калі б там быў такі торг, то фігура Бабіча павінна была быць як казырная карта на стале. То бок, Мінск робіць нейкія крокі насустрач, у абмен мы адклікаем Бабіча. Але пакуль што нічога не вядома пра нейкія крокі насустрач з боку Мінска, а Бабіч адкліканы. Таму ўсё ж я думаю, што гэта сапраўды пэўная дыпламатычная часовая, магчыма, перамога афіцыйнага Мінска. Магчыма, тут яшчэ такая акалічнасць адыгрывала сваю ролю. Справа ў тым, што палітычны стыль Пуціна, палітычны стыль Крамля гэта не выносіць у публічную прастору канфлікт з Беларусю. Заўсёды у публічную прастору гэты канфлікт звычайна выносіў Лукашенко. А Кремль як бы на гэта рэагаваў слаба. Цяпер менавіта Бабіч, менавіта расійскі бок стаў ініцыятарам вынясення праблем у публічную прастору. Менавіта Бабіч каментаваў усе праблемы, усе канфлікты, усе заявы Лукашэнкі наконт беларуска-расійскіх дачыненняў. Магчыма, гэта была спроба неяк уздзейнічаць на беларускую грамадскую думку. І вось калі гэтая спроба адбылася, высветлілася, што рэакцыя і беларускага грамадства, і беларускага кіраўніцтва на гэтую публічную палеміку не зусім таго, чаго чакалі ў Маскве. Ну і таму высветлілася, што Бабіч стварае толькі дадатковую канфліктагеннасць, а вырашэнне праблем не адбываецца, і гэта не зусім на карысць Маскве. І магчыма, што вось гэта такое тлумачэнне змены пасла. Я, дарэчы, на змену Міхаілу Бабічу прызначылі іншага таксама сябра, як кажуць, Владзіміра Пуціна, Дмітрыя Мезенцева. Я сёння Дмітрый Мезенцев з 2009 па 2012 гады быў губернатарам Іркутскай вобласці. Я адмыслова сёння звязаўся з палітолагам з Іркутску Сергеем Беспаловым, каб спытацца ў яго, што нам чакаць ад такога пасла, як Дмітрый Мезенцев. Зараз мы паслухаем кароткае такое папярэджанне, скажем так, от российского политолога белорусам. Калі ласка. Он склонен фонтанировать идеями, он очень активный такой человек, он считает себя очень хорошим переговорщиком, хорошим пиарщиком. И я думаю, что в Кремле просто приняли решение сменить стиль общения с Беларусью, но не сменить цель общения с Беларусью, потому что цель здесь, в общем-то, всем объяснена: получить некий юридически значимый договор, на основании которого можно изменить Конституцию России и, так сказать, обнулить сроки правления президента Путина и сделать невозможным транзит власти кому-то еще. Да? Поэтому я тут могу сказать, что, наверное, Мезенцев будет гораздо мягче слать, но спать будет не менее жестко. Да? То есть, я могу также сказать, что он действительно вхож к Путину. Это человек, который давно его знает. Он может похвастаться дружественными отношениями. И поэтому в этом смысле ничего не поменялось. Был один друг Путина, который жесткий, стал другой друг Путина, который скорее мягкий, так скажем. Да?
Все, что я могу сказать, дорогие братья белорусы, держитесь, пожалуйста, потому что нас-то дальше Сибири не сошлют. А вот нужно ли вам совместное государство с нами, это очень большой вопрос. Нам оно точно не надо, чтобы Путин сидел еще один срок. Таким образом, за счет вас. Вось такое меркаванне расійскага палітолага з Іркутску Сергея Беспалова. Ці згодны вы, што пазіцыя Крамля адносна Беларусі, адносна гэтай так званага паглыблення інтэграцыі Расіі і Беларусі ў межах саюзнай дзяржавы, вот нічога не зменіцца са зменай паслоў? Я думаю, что так. Сапраўды, все ж таки не посол вызначае палітыку краіны, палітыку вызначаюць у сталіцы, посол толькі яе рэалізуе. І змена амбасадара зусім не значыць, што мяняецца палітыка. Сапраўды, я думаю, што той же посол, новы посол будзе выконваць тую ж задачу паглыблення інтэграцыі, толькі менш скандальнымі методами, менш агрэсіўнымі, больш дыпламатычнымі, скажем так. Ну, гэта змена формы, але не змена зместа. Як вы лічыце, нават у расійскіх зараз СМІ пішуць пра тое, што існуе вот ва ўсім гэтым праблема, пагроза для суверэнітэта незалежнасці Беларусі, вот за кошт незалежнасці Беларусі Путін хоча застацца пры ўладзе. І, маўляў, яны будуць рабіць усё, ціснуць як мага далей. Ці ёсць магчымасці ў нас супраціўляцца этому? Я думаю, что так, что галоўная праблема, дзеля чаго ўсё гэта робіцца, гэта вырашэнне палітычнага лёсу Пуціна пасля 24 года. І тут я ведаю шмат экспертаў, якія кажуць, навошта далучаць Беларусь, есть больш просты спосаб працягнення палітычнага жыцця Пуціна на пасадзе прэзідэнта. Это просто памяняць расійскую канстытуцыю і зняць той артыкул, які забараняе дзейнаму прэзідэнту больш 2 разоў балатавацца на пасаду. Ну, як Лукашенко зарабіў у 2004 годзе. Ну, тут ёсць вялікая розніца. Бачыце, калі проста памяняць канстытуцыю і дзеля таго, каб Пуцін мог раней панаваць, далей панаваць, то гэта, кажа, не вельмі добры ўплыў на грамадскую думку. Все будуць разумець, ну, дзеля чаго гэта робіцца, таму што Пуцін хоча далей застацца ва ўладзе. А вось калі далучаецца Беларусь, то Путин выглядае ў ролі як бы сабіральніка імперіі. І як бы у знак падзякі яму за гэта, яму, так сказаць, расійскі народ дасць яшчэ вось магчымасць працягваць кіраваць дзяржавай. Гэта зусім розныя як бы ўражанні на грамадскую думку. Вось таму я думаю, што сапраўды Путін хацеў бы рэалізаваць гэты сцэнар, і сапраўды дзеля Беларусі ёсць такая пагроза. Вось. Ну, але думаю, што ўсё ж такі сілавы сцэнар Путін рэалізоўваць не будзе па шмат такіх прычынах. Ўсё ж такі тут, я думаю, галоўны элемент прымусу да інтэграцыі – гэта эканамічны ціск, псіхалагічны ціск, інфармацыйны ціск, ну, гібридныя метады, як бы тое, што ў распаражэнні расійскай дзяржавы ёсць, і тое, што яны выкарыстоўваюць у шмат якіх замежнапалітычных праектах і ва ўкраіне, і ў Еўропе, і нават адносна США. Ну, мне вельмі імпануе ваша такая думка, што ад сілавога сцэнару Крэмль адмовіцца. Вот, дарэчы, мой суразмоўца, расійскі палітолаг, на жаль, не выключае такога варыянта і как бы прыгадвае і тое, што Расія вельмі спакойна ўжывае сілу і ў іншых краінах. Прыгадалі і сітуацыю з Украінай, з якой ніхто не мог думаць вот у Расіі, што такое атрымаецца. Таму, кажа, вот все ж таки перасцерагайце. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У мяне ў гасцях палітолог Валерый Карбалевіч, і мы працягнем пасля кароткага выпуску навінаў.
Еврорадио. Мы первое рок-радио Беларуси. Самые свежие новины и аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца информации у твоим реальным житті и у интернет-просторы. 24 гадзіны на сутки нас можна знайсці на старонцы еврорадио.fm. Лови нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еврорадио. Час ведаць, что отбывается. Еврорадио. Новины – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Амбасадар Ватыкана прыляцеў у Буцлаў на верталёце 1 траўня. На верталёце ў сталіцу буцлаўскай парафіі прыляцеў апостальскі нунцый, арцыбіскуп Агабар Пінтар. Ён блаславіў дом пілігрыма, які будзе насіць імя папы Францішка. У Буцлаў ён прыбыў у суправаджэнні ксяндза-каноніка Владзіслава Завальнюка, з чыёй ініцыятывай быў узведзены дом пілігрыма. У імшы, якую узначалі апостальскі нунцый перад цудатворным абразам Маці Божай, узялі ўдзел больш за 500 чалавек. Гурт «Нізкіс» выступіць на разагрэве ў амерыканскай каманды 30 Seconds to Mars. Цікава, што на гэтую ролю прэтэндавала шмат калектываў, нават еўрапейскіх, але амерыканцы выбралі менавіта магілёўскіх рокераў. «Нізкіс» у апошні час трымае статус аднаго з самых запатрабаваных беларускіх гуртоў. Ён грае на найбуйнейшых фэстах і збірае солдаўты на галоўных сталічных пляцоўках. Нядаўна «Нізкіс» выступіў з аншлагам у прайм-холе. Джаред Лета прывязе ў Мінск апошні альбом «Амерыка» і правераныя хіты. Канцэрт адбудзецца ў Чыжоўка-арэне 15 ліпеня. Намесніка дзяржсакратара Савета бяспекі і былога кіраўніка службы аховы прэзідэнта Андрэя Уцюрына маглі арыштаваць за занадта блізкія стасункі з расійскай ФСБ. Такое меркаванне выказала агенцыя «Росбалт». Таксама «Росбалт» выказвае здагадку, што пасля арышту Уцюрына невыпадкова быў адкліканы і расійскі амбасадар Міхаіл Бабіч. Ужо цяпер у студыі палітолог Валерый Карбалевіч абмяркоўвае гэтыя падзеі. Далучайцеся. Светлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук і разам з палітолагам Валерыем Карбалевічам мы абмяркоўваем апошнія палітычныя і знешнепалітычныя падзеі, якія абрынуліся на нашу краіну. Пачалі мы размову з адстаўкі расійскага пасла Міхаіла Бабіча. Такім чынам, спадар Валер, ўсё ж такі мы падсумуем крыху нашу першую частку размовы. Па вашых словах, адстаўка Бабіча гэта ўсё ж такі такая невялікая псіхалагічная перамога Мінска. Але прызначэнне Дмітрыя Мезенцева палёгкі нам на расійскім фронце дыпламатычным не абяцае. Так, палітыку адносна Беларусі вызначае Пуцін, вызначае Крэмль, а амбасадар толькі яе рэалізатар, яе выканаўца. Таму не думаю, што нешта прынцыпова памяняецца ў беларуска-расійскіх дачыненнях у звязку з гэтым. Зараз я хацеў бы з вами абмеркаваць яшчэ адну падзею. Вот буквально напярэдадні адстаўкі Бабіча стала вядома пра затрыманне былога начальніка службы аховы Александра Лукашэнкі, а ў апошні час ён займаў пасаду намесніка дзяржсакратара Савета бяспекі спадара Андрэя Уцюрына. Здавалася б, якая сувязь паміж Бабічам, затрыманнем Уцюрына, тым больш, што яму афіцыйна прад'яўляюць хабар. 150 тысяч нібыта долараў і гэтак далей. Але як у нашых навінах толькі што паведамлялася, нават крыніцы замежныя, расійскія, падазраюць, што не гэта, не хабар асноўнае стала нагодай для затрымання Уцюрына. Ваше меркаванне. Бачыце, мы тут як бы унікаем у такую сферу, якая вельмі закрытая, амаль няма інфармацыі. Наколькі я разумею, дасюль афіцыйныя беларускія крыніцы не пацвердзілі само затрыманне Уцюрына. Это толькі, так сказаць, медыа паведамляюць, а праваахоўныя органы адмаўляюцца каментаваць. Таму тут вельмі цяжка рабіць некія высновы пры адсутнасці такой інфармацыі.
Ну, наўпрост звязваць тэму Бабіча і Уцюрына я б не стаў. Я думаю, што тут больш шырокая праблема. Што тычыцца таго, ці сапраўды хабар з'яўляецца прычынай затрымання, будзем лічыць, што сапраўды затрыманне ёсць, таму што указ аб зняцці з пасады намесніка дзяржсакратара Рады бяспекі ўжо ёсць. Там за дыскрэдытацыю высокага звання афіцэра напісана, да. Вось. Я лічу, што Лукашенко вельмі асцярожна ставіцца да рэпрэсій супраць высокапастаўленых сілавікоў. Вот затрымання чыноўніка такога рангу ў Беларусі яшчэ не было. Вось. Для Лукашэнкі вельмі важна лаяльнасць, палітычная і асабістая лаяльнасць сілавых структур. Ну, гэта як бы закон любога аўтарытарнага рэжыму. Аўтарытарныя рэжымы трымаюцца в асноўным на падтрымцы сілавых структур, на рэпрэсіях супраць палітычных апанентаў. Таму для Лукашэнкі вось эта лаяльнасць вельмі важная, і Лукашенко гатовы дараваць нейкія грахі высокапастаўленым сілавікам, нават калі яны там сапраўды нешта не тое робяць. Вось. І калі казаць пра Уцюрына, то гэта чалавек, які вельмі блізкі да Лукашэнкі. Гэта чалавек, які ведае шмат дзяржаўных тайн і асабістых тайн Лукашэнкі. І каб арыштаваць такога чалавека, ну, тут трэба былі бы вельмі вялікія падставы. І нават хабар 150 тысяч рублёў, 150 тысяч даляраў, ну, мне падаецца, наўрад ці можа быць падставай для затрымання чыноўніка, сілавіка такога ўзроўню. Думаю, што сапраўды прычыны некія больш важныя, больш важкія, пра якія мы можам толькі дагадвацца. Тым не менш, вось вы пішаце ў сваім артыкуле, дзе аналізуеце ўсю вот эту сітуацыю з затрыманнем Уцюрына, што гэта затрыманне, гэта сімптом таго, што Лукашенко пачаў сумнявацца ў палітычнай ці асабістай лаяльнасці кіраўнікоў сілавых структур. Калі, то есть, што значыцца, ну, сумнявацца зразумела, што значыцца, а што значыцца палітычная ці асабістая лаяльнасць? Гэта значыцца, яны сталі лаяльныя некаму іншаму, калі іншаму, то каму? Вот у які бок падазроныя такія погляды кідаць? Ну, мы можам толькі тут будаваць версіі, таму што мы зусім мала ведаем пра гэтую сітуацыю. Ну, чаму? Вот глядзіце, калі паглядзець высокія кіраўнікі, якія здымаліся з пасад без пасадак, а просто вот знялі з пасады, потым глядзіш, праз пэўны час большасць з іх, пераважная большасць, раптам сплывалі ў Расіі. Так што тут вот гадаць, у які бок ўсё наша чынавенства і как бы кіруецца? Так, сапраўды, першае, што прыходзіць у голову, гэта тое, што, магчыма, у сілавых структурах ёсць людзі, якія, ну, выказваюць пэўную лаяльнасць Расіі. А украінскі досвед паказвае, што падчас вострага крызісу высветлілася, што шмат людзей, якія займалі ключавыя пасады ў сілавых структурах Украіны і ў войску, і там спецслужбах, аказаліся, скажам так, людзьмі, якія працуюць на Расію. Я думаю, што гэты досвед Лукашенко вывучыў. Гэта першае. Другое, сапраўды, вось той факт, што пасля адстаўкі вельмі шмат беларускіх чыноўнікаў, і ў тым ліку сілавікоў, шукае працу менавіта ў Расіі, таксама стварае пэўныя праблемы. Трэці момант. Дасюль Лукашенко пры прызначэнні на высокія пасады
значыць, часта аддаваў перавагу выхадцам не з Беларусі, а з іншых рэгіёнаў былога Савецкага Саюзу, ну і, зразумела, большай часткі з Расіі. Чаму ён гэта рабіў, да канца не зразумела. Ці то ён лічыў, што выхадцы з іншых рэгіёнаў будуць больш яму адданыя, ці то той фактар уплываў, што людзі, якія радзіліся не ў Беларусі, не маюць права балатавацца кандыдатамі ў прэзідэнты ў Беларусі, ён баіцца канкурэнцыі. Але гэта быў факт. Тое, што ў кіроўных органах, на кіроўных пасадах колькасць этнічна расейцаў была больш, чым колькасць расейцаў, доля расейцаў сярод беларускага насельніцтва. А плюс да таго, калі казаць пра сілавыя структуры, то шмат з іх вучыліся яшчэ ў савецкія часы на тэрыторыі Расіі, ці ўжо пасля распаду Савецкага Саюзу вучыліся ў расійскіх вайсковых вучэльнях, акадэміях і так далей. Вось. І ўсе гэтыя факты кажуць пра тое, што у момант крызісу пытанне пра лаяльнасць менавіта Беларусі, гэта палітычная лаяльнасць, і лаяльнасць менавіта Лукашэнку, это ўжо персанальная лаяльнасць, гэта пэўная праблема. І магчыма, што адстаўка і затрыманне ў Цюрына гэта якраз сімптом, які кажа пра тое, што гэтая праблема існуе. Ну так, і не один раз уже про гэта казалі мы, пісалі іншыя незалежныя СМІ, вы таксама гэты факт адзначаеце ў сваім матэрыяле. Ўсё ж такі, асабліва, вот, як вы адзначылі, маючы перад сабой недалёкі па часе досвед Украіны, і што рабіць у гэтай сітуацыі? Ці не варта было б ввогуле пераглядзець всю кадровую палітыку і ўсіх такіх людзей, якія не маюць беларускіх каранёў, можа быць, памяняць на сваіх, на айчынных? Ну, бачыце, тут ёсць такая праблема. Ёсць некія вядомыя нацыянальныя інтарэсы Беларусі. І ёсць інтарэсы існага рэжыму і персанальныя інтарэсы Александра Лукашэнкі. І праблема ў тым, што яны не супадаюць. То, што варта было бы рабіць дзеля ўмацавання беларускай незалежнасці і суверэнітэту, гэта шкодзіць персанальным інтарэсам утрымання ўлады Лукашэнкі і утрымання ўлады існым рэжымам. Вось это ёсць такая праблема. І таму, калі мы кажам, што трэба рабіць, то з гледзяшча беларускіх нацыянальных інтарэсаў трэба было б сапраўды першае умацоўваць беларускую ідэнтычнасць, умацоўваць эканамічную сістэму, каб яна не залежала ад расійскіх датацый, умацоўваць сувязі Беларусі з іншымі, скажам так, цэнтрамі сілы, найперш захадам. Вось, і так далей. Але праблема ў тым, што вось усе гэтыя дзеянні супярэчаць задачы утрымання Лукашэнкам сваёй улады. І вот тут ўзнікае праблема. І таму Лукашенко зараз спрабуе неяк з гэтай сітуацыі выкруціцца, што называецца. Вось яно круціцца, вось яно лавіруе. Вось, з аднаго боку кажа, што мы не супраць будавання саюзнай дзяржавы, а насамрэч не хоча яе. З аднаго боку нешта абяцае Пуціну, а потым не выконвае. З аднаго боку спрабуе найти некія кадры і у тым ліку ў сілавых структурах, якія б не былі лаяльнымі Расіі, а з іншага боку асцерагаецца, магчыма, нейкіх рэзкіх дзеянняў з боку Расіі. Таму вось такая супярэчлівая палітыка Александра Лукашэнкі. Сапраўды, як вы правильна адзначылі, пакуль няма нават афіцыйнага пацверджання затрымання ў Цюрына. І разважаць пра тое, за што яго канкрэтна затрымалі, пра захабар, за знявагу гонару вайскоўца і афіцэра, як адзначана ў загадзе Александра Лукашэнкі, ці за цесную сувязь з расійскім ФСБ,
як пишуць асобныя СМІ там ці сайты, даволі цяжка. Тым не менш, я б хацеў з вами адну яшчэ такую канспіралагічную версію затрымання абмеркаваць, наколькі яна можа быць, на ваш погляд, рэальна. Маўляў, што была змова супраць Александра Лукашэнкі, каб зрынуць яго з пасады нейкім чынам, не ведаю, там, якім, ці там ідзе размова пра нейкае, можа быць, фізічнае устраненне, ці так неяк адсунуць яго, і што, маўляў, на чале гэтай змовы стаяў менавіта Тюрын. І, магчыма, нават старэйшы сын Александра Рыгоровича быў завязаны ў гэтую змову, але потым ён жа, маўляў, і зліў інфармацыю. Наколькі гэта верагодна? Ну, цяжка ўявіць, каб сын Александра Рыгоровича Віктор быў увязаны, уплецены ў змову супраць бацькі. Это неяк вельмі цяжка сабе ўявіць. А ён спецыяльна там неяк там намёк даў, што пагаджаецца, каб вызнаць усе сакрэты і всю, так сказаць, гэтую банду змоўшчыкаў закрылі. Ну, гэта ўжо занадта канспіралагічна. Іншы пункт. Глядзіце, калі б сапраўды гэта была змова, то я думаю, што ў апалу трапіў бы не адзін Тюрын, што было бы арыштаваны шэраг генералаў, шэраг кіраўнікоў, сілавых ведомстваў, таму што калі сапраўды змова, то ў ёй павінны ўдзельнічаць менавіта кіраўнікі спецслужбу, таму што нейкія шараговыя афіцэры, цяжка ўявіць, што без некага даху палітычнага зверху. А пакуль мы нічога не чуем пра затрыманне нейкіх іншых сілавікоў, таму пакуль што я не бачу канкрэтных фактаў, якія пацвярджалі менавіта некую такую шырокую змову супраць Лукашэнкі ў сілавых структурах. Ну, гэта ў сілавых структурах. Вот жа ж звязваюць нейкім чынам і затрыманне кіраўніка Белтэлекама, што, маўляў, это ўсё адзін ланцужок. Ну, бачыце, мне цяжка ўявіць, як кіраўнік Белтэлекама ці там віцэ-прэзідэнт Нацыянальнага алімпійскага камітэту таксама арыштаваны, мог удзельнічаць у змове, да? Таму што, як калісьці казаў... Памятаеце, тэлеграф, тэлефон, пошта, то есть Саўбез, Белтэлекам, стадыён Дынамо і ўсё. Як калісьці казаў Сталін наконт рымскага папа, а колькі ў яго дывізій. Так і тут, на што мог апірацца кіраўнік Белтэлекома, каб, так сказаць, захапіць уладу? На тэлефаністак там у сваім... Логіны, паролі, сакрэты. Ну, зразумела. Ўсё ж такі, да больш рэальных рэчаў, ну, хаця тут тоже цяжка казаць, што рэальных, паколькі нават пацверджання затрымання не маем, тым не менш, ваш прагноз, чым завершыцца справа, калі сапраўды Тюрын, чыноўнік такога высокага рангу, затрыманы і афіцыйна там абвінаваціць яго ў хабары, у буйных памерах паводле нашага заканадаўства? Я не веру ў тое, што Тюрын будзе доўга сядзець у турме. Нават калі справа дойдзе да суду, ён будзе закрытым. Вось, і суд яму вынесе нейкі такі жорсткі вырак. Я думаю, што Лукашенко яго памілуе, як калісьці памілаваў Жураўкову, і выпусціць на свабоду пад цвёрдую гарантыю маўчання. І старшынёй калгасу прызначыць. Это ўжо не важна. Выпадкі такія былі. Той жа былы генеральны пракурор Беларусі Бажэлка, які ведае некія тайны знікнення Ганчара і Захаранкі. Дасюль маўчыць. Ці той жа былы старшыня КДБ Міцкевіч, здаецца, ён яшчэ жывы. Вось, таксама маўчыць. Вось, таму пад гарантыяй маўчання цалкам думаю, што яго могуць вызваліць. І не думаю, што ён будзе доўга сядзець у турме, таму што ён вельмі шмат ведае. Дзякуй вялікі. Ну, вось такі лёс чакае былога намесніка дзяржсакратара Савета бяспекі ў Тюрына па версіі спадара Валерыя Карбалевіча. Ну, а лёс Беларусі
не залежыць, але ўсё ж таки нам раяць прыглядацца да новага расійскага амбасадара спадара Мезенцева. Маўляў, не такі ўжо ён і просты, хоць і мягчэйшы за Бабіча. Дзякуй вялікі, слухайце Еўрарада, у нас сёння яшчэ шмат эфіраў. Гэта быў сумесны стрым Еўрарада і Е-прамовы. Мой сённяшні госць, палітолог Валерый Карбалевич. Зміцер Лукашук працаваў у студыі.